26 верасня чацвер у эфіры Белсат-Зум Анастасія Русецкая. Галоўныя навіны дня і аналітыка цягам бліжэйшай паўгадзіны. Вашай увазе вітаю спадарства і запрашаю. Расія пакідае права ўжыць ядравую зброю ў выпадку агрэсіі супраць Беларусі як удзельніка саюзнай дзяржавы. Пуцін анансаваў змены ў ядравай дактрыне. Электаральная кампанія заўсёды фронт і поле бою. Лукашенка чарговы раз заявіў, што ягоныя апаненты гатовыя да ўварвання ў Беларусь. Колькі моваў варта ведаць для шчасця? 26 верасня еўрапейскі дзень моваў. Расія пакідае сабе права ўжыць ядравую зброю ў выпадку агрэсіі супраць Беларусі. Гэта адна з шэрагу паправак у ядравую дактрыну краіны, анансаваных Владзімірам Пуціным. Змены ў дакуменце абмяркоўвалі на паседжанні сталай нарады Совету бяспекі Расіі. Сустрэча ўпершыню прайшла публічна. Мы видим, что современная военно-политическая обстановка динамично меняется, и мы обязаны это учитывать. В том числе возникновение новых источников военных угроз и рисков для России и наших союзников. Пуцін таксама заявіў, што ў абноўленай рэдакцыі дактрыны як супольны напад прапануецца разглядаць агрэсію супраць Расіі з боку няядравай дзяржавы з удзелам або пры падтрыманні ядравай. А дакладная інфармацыя пра старт у расійскі бок сродкаў паветра на ядравага нападу пацягне за сабою ядравы адказ Крамля. Паводле інстытуту вывучэння вайны чарговымі пагрозамі Пуцін імкнецца выклікаць хвалю панікі сярод заходніх палітыкаў. Аналітыкі падкрэслілі, што цяпер сярод саюзнікаў асабліва крытычны момант дыскусія адносна выкарыстання Украінаю зброі для удараў у глыб Расіі. Вітаю, спадар Павел. І хіба што першае маё пытанне звязанае менавіта са згадкай Пуціна Беларусі. Ён кажа, пакідаем за сабой права прымяніць ядравую зброю ў выпадку агрэсіі супраць Расіі і Беларусі як удзельніка саюзнай дзяржавы. Пры гэтым кажа, што з Лукашэнкам яны ўжо ўсё абмеркавалі, то пытанне, навошта было згадваць тут Беларусь? Это политичная гульня и геополитичный, можно так сказать, ядерный шантаж. А в умовах того, что мы бачим, то, что мы назираем наступление украинских войск у Курску, обострение ситуации на мяжи с Беларусью, причем менавіта з боку Беларуси, все это повинно убудовать даденные процессы у ядерный шантаж агульны, то бок папярэдзіць, што сусвет саюзнікаў украінскіх у тым, што фактычна сітуацыя знаходзіцца на валаску, і ў любы момант Расія пакідае за сабой права прымянення ядернай зброі. Тым больш, што калі мы ацэнім сітуацыю, фармальна Расія пасля рэферэндума і указа Пуціна ў 22-м годзе, у кастрычніку лістападзе, фактычна далучыла частку тэрыторыі Украіны да сваёй тэрыторыі, лічыць яе сваёй тэрыторыяй, а якраз на гэтай тэрыторыі вядзецца вайна, плюс Украіна паспяхова рэгулярна наносіць удары па аб'ектах і вайсковых, і цывільнай інфраструктуры у Расіі, што таксама ўжо фармальна надае Расіі магчымасць выкарыстаць ядерную зброю, але ён пакуль да гэтага не ідзе, менавіта баючыся, што атрымае у адказ сур'ёзны удар па вайсковай інфраструктуры. Амерыканцы неаднакратна казалі, што гэта можа быць Калінінград, гэта можа нават быць Беларусь, гэта можа быць і Крым. У гэтай сітуацыі фактор Беларусі ўзрастае з некалькіх момантаў. Перш за ўсё з таго, што тут знаходзіцца ядерная зброя Расіі, тактычная ядерная зброя, якая у сваю чаргу знаходзіцца пад кантролем расійскага глаўнага ўправлення 12-го генеральнага штаба. Па сутнасці, кантроль за ядернай зброяй нават не ў руках Лукашенка, а ў руках Расіі. Адмыслова дасягаецца напружанне на мяжы з Украінай і Беларусю, і, напрыклад, 2-3 дні таму Захарова казала, што ёсць вялікая верагоднасць канфлікта на мяжы Украіны і Беларусі, і мы тут, канешне, выступім і падтрымаем Беларусь. Але ў гэтай сітуацыі напружання і гатовасці Захада нанесці удар комплексны па тэрыторыі Расіі, калі адбудзецца выкарыстанне ядернай зброі, вельмі для Расіі важна, каб пуск
ці удар адбыўся не з тэрыторыі Расіі, напрыклад, а з тэрыторыі Беларусі. І можам прасцэнараваць. Расійскія дроны ці нейкія іншыя правакацыі адбываюцца на мяжы з Беларусю, напрыклад, удар па НПЗ ці удар па Гомлю, удар па беларускіх вайсковых частках, якія разлакаваныя на мяжы з Украінай. І, канешне ж, Лукашенко не абвінаваць Пуціна ў тым, ці Расію ў тым, што гэта удар нанесены расейцамі для правакацыі. І ў гэтым выпадку, канешне, на жаль, не на жаль, ну для нас, на жаль, але для Расіі Расія можа выкарыстаць Беларусь у якасці краіны, якая нанясе ядерны тактычны удар. А гэта азначае, што Беларусь стане аб'ектам удара, напрыклад, канвенцыйнай зброі з боку саюзнікаў, з боку натаўцаў, альбо нават і тактычнай ядернай зброі менавіта па тэрыторыі Беларусі. І такім чынам фаза халоднай сусветнай вайны перарастае ў фазу гарачай сусветнай вайны, а Беларусь становіцца размернай картай. Гаспадар Павел, а на вашу думку, агулам вось гэтая новая версія, яна можа спрычыніцца да пашырэння магчымасцяў прымянення ядравай зброі з боку Расіі? Такая магчымасць, нездарма ж ядерная зброя, яна знаходзіцца ў Беларусі. Той факт, што рэгулярна Пуцін звяртаецца ці апелюе да сваёй ядернай зброі, гэта, скажем, ягоная традыцыйная рыторыка і рыторыка традыцыйная расійскіх уладаў і расійскіх прапагандыстаў. Згадайце інтэрв'ю Пуціна яшчэ да пачатку другой вайны ва ўкраіне, калі ён сказаў, што калі не будзе Расіі, то нам не патрэбны гэты свет. Гэта псіхалогія самагубства, знішчыць усё, калі нам нічога не застаецца. Прыгадайце выказванні мітрапаліта Паўла, які быў кіраўніком прызначаны беларускай царквы, беларускай праваслаўнай царквы маскоўскага патрыархату, які, калі толькі яго прызначылі, сказаў: а ў нас ёсць красная кнопка. То бок духоўны дзеяч кажа пра красную кнопку, якімі і гатовы знішчыць свет. І прыгадайце тую ж самую Сіманян, якая сказала: давайте прыменім ядерную зброю недзе там над Уралам, так, каб паказаць свету, на што мы здольны. То бок яны нон-стоп звяртаюцца ў сваіх выказваннях рыторыкі да ядернай зброі. Нават Салаўёў некалькі дней таму казаў, што калі нам патрэбны рашучыя дзеянні і верхоўны галоўнакамандуючы не можа іх зрэалізаваць, то давайте адхілім верхоўнага галоўнакамандуюча. То бок там нон-стоп вось гэтая тэма уздымаецца, і гэтая тэма якраз асабліва зараз абмяркоўваецца ці выносіцца на міжнародны ўзровень таксама па двух прычынах: каб застрашыць Захад, перш за ўсё Еўропу, а па-другое, каб справакаваць яшчэ большую унутраную канфрантацыю падчас выбараў у ЗША. Да выбараў засталося там амаль месяц, каля месяца, і Трамп у сваёй рыторыцы нон-стоп выкарыстоўвае вось якраз такі тое, што Расія можа выкарыстаць ядерную зброю і трэба нейкім чынам make a deal with Putin. Так што тут ёсць і стратэгічны аспект, элемент геапалітыкі, але ёсць і псіхалагічны аспект, скіраваны на шантаж Захад. Ці Расія прыменіць ядерную зброю? Ведаеце, мы ў такой сітуацыі знаходзімся, калі рацыянальныя тут нейкія ацэнкі сітуацыі і дзеянняў Пуціна проста не працуюць. Ніхто зараз не дасць гарантыі, што, напрыклад, Масква не зацягне Беларусь у вайну, што Масква не прыменіць ядерную зброю. Таму сказаць, абапіраючыся на лагічныя нейкія разуменне ці лагічны аналіз немагчыма, бо з пункту гледжання лагічнага аналізу немагчыма была поўнамаштабная вайна Расіі супраць Украіны ў 2020 годзе.
Наконт таго, як можна лагічна ацэньваць той ці іншы крок, таксама ёсць пытанне наконт рашэння Вярхоўнага суда Беларусі, які напярэдадні прызнаў полк Каліноўскага тэрарыстычнай арганізацыяй. Полк Каліноўскага, ў сваю чаргу, заявіў, што прызнае рэжым Лукашэнкі тэрарыстычным фармаваннем. Але пытанне такое, калі раней полк Каліноўскага быў прызнаны ў Беларусі экстрэмісцкім фармаваннем, то тут чарговы крок, цяпер тэрарыстычная арганізацыя. Навошта гэты крок быў зроблены і якія могуць быць наступствы? Перш за ўсё, канешне, тут знову такі палітычны ідэалагічны дыскурс, бо у свядомасці прасторы такой постсавецкай тэрарызм, сама катэгорыя мае ідэалагічна негатыўны кантэкст, каб проста дыскрэдытаваць полк Каліноўскага у вачах той часткі беларусаў, якая да канца яшчэ не сфарміравала свой погляд у дачыненні да Ўкраіны, у дачыненні да палка Каліноўскага, да апазіцыі. Гэта вельмі актыўна выкарыстоўваецца для дыскрэдытацыі. Другі момант практычны, зразумела, што для рэжыма Лукашенко полк Каліноўскага, калі ён будзе развівацца, калі ён будзе інстытуцыялізавацца, узмацняцца, рэальная пагроза. Гэта адзіная вайсковая сіла, узброеная сіла, якая ў пэўнай сітуацыі можа спрычыніцца да сур'ёзных палітычных змен у Беларусі. Плюс гэта адбываецца на фоне таго, што паспяховыя аперацыі, пакуль што паспяховай, спадзяюся, яна будзе таксама далей развівацца, Украіны у Курскай вобласці. Так, і якраз для Лукашенка гэта праблема. Гэта праблема, што такі сцэнар можа разгарнуцца і ў Беларусі. Таму трэба ідэалагічна, палітычна, нейкім чынам не дапусціць кансалідацыі грамадства вакол і не стварыць гэтую такую прастору ідэалагічную, на якую ў Беларусі полк Каліноўскага можа абапекаць. І з практычнага пункту гледжання гэта, перш за ўсё, узмацненне ціску, бо за экстрэмізм, за прагляд каналаў палка Каліноўскага, за дапамогу, калі сваякі, за экстрэмізм усё ж такі умоўна пакаранне не такое вялікі, там да 7-8 год. Тэрарызм ужо ў сваю чаргу гэта альбо пажыццёвае, альбо смяротнае пакаранне. Гэта таксама пэўны ціск у дачыненні да беларусаў, да сваякоў, перш за ўсё каліноўцаў, да блізкіх людзей, да самого грамадства, якое падтрымлівае полк Каліноўскага. І, канешне, спроба не дапусціць далейшай рэкрутацыі, далейшай хвалі, скажем, далучэння беларусаў да палка Каліноўскага. Я думаю, што гэта комплекснае дзеянне, і оно тут у гэтай сітуацыі даволі лагічна. Вы кажаце пра тое, што на словах Лукашенко фактычна ваюе з палком Каліноўскага. Ёсць яшчэ адно, як Лукашенко кажа, поле бою, гэта электаральная кампанія, і сёння ў чарговы раз Лукашенко пра гэта гаварыў і кажа, што ягоныя апаненты гатовыя да ўзброенага ўварвання ў Беларусь. Ці ён тут узгадвае, на вашу думку, таксама выключна полк Каліноўскага, ці гаворка пра дэмакратычныя сілы агулам, якія выехалі, бо ён згадвае акурат беларусаў, якія выехалі? Ён намагаецца такім чынам стварыць штучную пагрозу. Яна не штучная, яна рэальна ёсць для яго, для рэжыма. Калі бы ўсе групы былі там кансалідаваныя і мелі агульную стратэгію, то была значна мацнейшая сіла уздзеяння. А зараз ён намагаецца прадаць электарату якраз такі той тавар, які ён звычайна прадае, гэта стабільнасць і неабходнасць мабілізацыі і кансалідацыі вакол яго. Бо ён жа не толькі там пра апанентаў кажа, ён кажа і ягоныя генералы, што там НАТО рыхтуе правакацыі, што НАТО збіраецца там уварвацца, забраць там заходнюю Беларусі, там раздзяліць, знову паны, знову там паўтор таго, што там было на пачатку 20-го стагоддзя, але вы хаціце вайны, і калі вы не хаціце вайны, галасуйце за мяне, я там не галасуйце, бо тут галасавання ніякага дачынення не мае. Бо ўся гэтая рыторыка, яна рэалізуецца ў кантэксце аднаўлення палітычнага кантракту. Ён разумее, што падтрымкі ў грамадстве значнай, якая была там 20 год, магчыма, там 15, ужо няма. Нават той падтрымкі умоўна, якая была ў 15 годзе. Ён страціў электаральную падтрымку, і
при умоўна больш-менш таких стабільных альтэрнатыўных выбарах ён абсалютна прайграў. І разумее, што гэтай падтрымкі яму нават рэпрэсіямі не ўдалося адбудаваць. Але тое, што ён намагаецца зрабіць, гэта не прадаць сваю электаральнасць, так, сваю прываблівасць. Ён разумее, што гэтага не ўдасца зрабіць, а прадаць тавар. Раней ён прадаваў барацьбу з карупцыяй, прадаваў заробак 500+, павышэнне до 500 сярэдніх заробкаў і так далее. Зараз жа ён прадае вось той страх, ён яго узбуджае, пагрозы, вайна, прылёты дронаў, вось паглядзіце, яна тут вайна, і калі вы не прымеце той парадак палітычны і мяне, як проста неабходнае зло, то будзе вайна. Вось ён гэтай вайной намагаецца стварыць новую падтрымку, не электаральную, бо гэта не мае значэння, а менавіта падтрымку неабходнасці, вось неабходнага зла. І людзі, вось гэта прапаганда, яна ўздзейнічае, і людзі вось пачынаюць ацэньваць сітуацыю, сыходзячы з магчымасці таго, што вайна, магчым, вось перанясецца, ці там Расія нас загоне у вайну, то давайте мы захаваем хаця б вось тое, што ёсць, і прымем Лукашенка, і той палітычны парадак, як тое, што на пэўны час нам забяспечыць хаця б стабільнасць і абарону. Дзякую, гаспадар Павел, за гэтую размову. Павел Усаў, палітолог, быў з намі на сувязі. Польшча падазрае грамадзяніна Беларусі ў 3 злачынствах. Мужчына з'яўляецца фігурантам справы аб нападзе на расійскага апазіцыянера Леаніда Волкова сёлета ў сакавіку. У польскай нацыянальнай пракуратуры паведамілі, што падазрэнне выстаўленае ў тым ліку паводле 119 артыкула крымінальнага кодекса, а значыць, тычыцца гвалтоўных дзеянняў або пагрозаў на падставе нацыянальнай, палітычнай ды іншай прыналежнасці. Больш актуальных навінаў у нашым аглядзе. У Беларусі будуць выпускаць беспілотныя трактары. Такія планы агучыў дырэктар Менскага трактарнага заводу Сергей Аўраменка, кандыдатуру якога сёння зацвердзіў Лукашенка. Новы кіраўнік прадпрыемства разлічвае, што на серыйную вытворчасць беспілотных машынаў удасца выйсці ў найбліжэйшыя 2-3 гады. Таксама Аўраменка заявіў, што ў наступную пяцігодку як мінімум 40% аперацыяў на МТЗ зробяцца аўтаматызаванымі. Расія таемна распрацавала і выпрабавала перадавыя дроны ў Кітаі. Пра гэта паведаміла агенцтва Reuters са спасылкаю ў тым ліку на крыніцы з еўрапейскай выведкі. Паводле дакументаў, якія атрымалі журналісты, новы беспілотнік здольны пераадолець да 2000 кіламетраў з карыснай нагрузкай 50 кілаграмаў. Гатовыя ўзоры дронаў з Паднябеснай ужо даставілі ў Расію для далейшага тэставання. Аднак у Міністэрстве замежных справаў КНР заявілі, што нічога не ведаюць пра распрацоўванне расійскіх БПЛА на тэрыторыі сваёй краіны. Расія выпусціла па ўкраіне ноччу прынамсі 80 дронаў і 6 ракетаў. Пад ударам апынуліся амаль 1,5 дзясятка вобласцяў. Большасць з іх зазнала перабоі з электрычнасцю. У Запорожжы былі траплянні ў жылую забудову і адно з прамысловых прадпрыемстваў. Пацярпелі як найменей 10 асобаў. У Кіеве абломкі беспілотніка ўпалі на тэрыторыю дзіцячага садка. З гэтай ж прычыны ў адным з раёнаў сталіцы адбылася разгерметызацыя газавай трубы ў 5-павярховым доме. У Нью-Йорку працягваецца 79-я сесія Генеральнай асамблеі ААН. Аднымі з ключавых пытанняў падчас паседжанняў сталі вайна ва ўкраіне, мірныя перамовы, а таксама бяспека ў рэгіёне. І гарантам яе можа стаць дэмакратычна абранае кіраўніцтва Беларусі. Пра гэта заявіла Святлана Ціхановская, якая працягвае працоўны візіт у ЗША. Тут на Генасамблеі ААН шмат абмяркоўваюць магчымыя мірныя перамовы па ўкраіне. Безумоўна, мы падтрымліваем украінскую формулу міру. Вайна павінна быць скончаная. Украіна павінна вярнуць свае тэрыторыі, а вінаватыя панесці адказнасць. Аднак для нас, беларусаў, вельмі важна, каб падчас любых дамоўленасцяў былі ўлічаныя і беларускія нацыянальныя інтарэсы. Нельга дапусціць, каб Беларусь стала суцяшальным прызам для Пуціна і быў замацаваны цяперашні статус-кво. Бо без пазітыўных зменаў сітуацыі ў Беларусі любы мір не будзе даўгавечным. Таму тут падчас Генасамблеі ААН мы гаворым пра тое, што расійскія войскі павінны быць выведзены не толькі з тэрыторыі Украіны, але і з тэрыторыі Беларусі, таксама як і расійская ядзерная зброя.
Военно-палітычныя пагадненні паміж Рэспублікай Беларусь і Расіяй пасля 2020 году павінны быць ануляваныя. Шлях да трывалага міру ў рэгіёне павінен уключаць у сябе вызваленне беларускіх палітвязняў, правядзенне сумленных і свабодных выбараў у Беларусі пад міжнародным назіраннем, правядзенне канстытуцыйнай рэформы. Толькі дэмакратычна абранае кіраўніцтва Беларусі можа стаць гарантам для бяспекі ўкраіны, гэтаксама і іншых нашых суседзяў. Гэта наша пазіцыя і нашыя чаканні, якія мы агучаем падчас Генасамблеі. Цяпер абмяркоўваецца архітэктура бяспекі ўсяго рэгіёну. І мы хочам, каб Беларусь у гэтай новай архітэктуры была донарам міру і стабільнасці, а не пастаяннай пагрозай. 26 верасня адзначаюць еўрапейскі дзень моваў. Упершыню яго адсвяткавалі яшчэ ў 2001 годзе. Тады дзень моваў быў флагманскай падзеяй еўрапейскага года моваў. Удзел у ім узялі мільёны людзей у 45 краінах-чальцах Рады Еўропы. На хвалі такога поспеху пастанавілі зрабіць дзень моваў штогадовую падзеяй. Гэты дзень, між іншым, мае азначаць моўную разнастайнасць у Еўропе ды матываваць грамадзянаў развіваць здольнасць выкарыстоўваць розныя мовы. Таксама гэта нагода нагадаць пра малыя мовы, якія цяпер на мяжы знікнення. На сёння ў Еўропе налічваецца каля 225 моваў, 24 з іх ёсць афіцыйнымі ў еўразвязе. І з намі на сувязі Аліна Коўшык, прадстаўніца аб'яднанага пераходнага кабінету ў справе нацыянальнага адраджэння. Аліна, вітаю. Вітаю, Настя. І вось маем сёння еўрапейскі дзень моваў. Што лепш рабіць у гэты дзень? Ці вывучыць новую замежную мову, ці хаця б пачаць вучыць, ці ўсё ж такі удасканальваць беларускую? Дзякуй за запрашэнне і за тое, што ўздымаеце гэтую тэму. Насамрэч, для нас, беларусаў, больш звыклым з'яўляецца дзень роднай мовы, які адзначаецца шырока, адзначаецца ўжо шматгадовы, і все ведаюць гэты дзень у лютым. А вось еўрапейскі дзень моваў, ён для нас досыць незвыклы. Але мне падаецца, што гэта вельмі добрая традыцыя, калі мы, як беларусы, пачынаем сапраўды святкаваць альбо адзначаць еўрапейскія дні памяці, еўрапейскія дні, якія прысвечаны, вось як, напрыклад, розным мовам. І што тут можна рабіць? Канешне, трэба рабіць усё, каб беларуская мова сапраўды стала жывой мовай еўрапейскай краіны народаў, якой яна з'яўляецца па сваім паходжанні, бо беларуская мова належыць да індаеўрапейскай групы моваў, да ўсходнеславянскіх моваў. Таму як бы нават класіфікацыйна мы належым да еўрапейскіх моваў. Канешне, Беларусь зараз не з'яўляецца сябрам еўразвязу, але беларуская мова узгадваецца ў еўрапейскіх дакументах як мова меншасці беларускай некаторых краінаў, напрыклад, Польшчы, альбо ў некаторых выпадках таксама Украіны. Так узгадваецца ў еўрапейскіх дакументах, і ў Польшчы мы можам нават пабачыць у рэгіёнах на Падляшшы, дзе беларуская мова з'яўляецца мовай сапраўды большасці, і там нават і шыльдачкі па-беларуску напісаныя на двух мовах, беларускай, польскай, дзе ёсць ліцэй з вывучэннем беларускай мовы. І, дарэчы, у гэтую суботу Гайнаўскі ліцэй будзе святкаваць сваё 75-годдзе. Вось буду вельмі радая завітаць і ўжывую пабачыць дзеянне беларускай мовы як мовы еўрапейскай. А што тычыцца нас, беларусаў, што нам рабіць у гэты дзень? Я думаю, што можна паставіць сабе пытанне, што я магу зрабіць для таго, каб еўрапейская мова сапраўды стала беларуская. Мае парады тут вельмі простыя. Трэба пачынаць з сябе, і сапраўды нашу мову варта адраджаць. Але мы бачым зараз змену стаўлення менавіта сярод беларусаў да роднай мовы. З мовы надта папулярнай, з мовы такой прышпіленай да такой вельмі вузкай пазіцыі, зараз сапраўды беларуская мова пачынае станавіцца мовай адраджэння, мовай будучыні. Вось, і мне гэта тендэнцыя вельмі падабаецца.
Іншага боку мы бачым, як Лукашенко і прыслужкі рэжыму яны за беларускую мову, менавіта за выпадкі выкарыстання беларускай мовы звальняюць людзей, а нават сажаюць за краты. Гэта значыць, што яны пазначаюць мову як маркер вельмі моцнай ідэнтычнасці, а беларуская ідэнтычнасць гэта і ёсць еўрапейская ідэнтычнасць. Калі мы кажам, Аліна, калі мы кажам пра тое, што Лукашенко вось так моцна змагаецца з беларускай мовай, гэта ўжо не першы год далёка адбываецца, то ці можам мы казаць, што ўсё ж такі знікненне беларускай мовы пагражае альбо проста існаванне у віртуальнай прасторы? Я не думаю, што Александр Лукашенко здолее знішчыць беларускую мову. Беларускую мову знішчалі яшчэ ў часы расійскай імперыі, спрабавалі гэта зрабіць, але яна выжывала рознымі спосабамі. І зараз яна выжывае, зараз яна расквітае, я бы сказала, за мяжой, калі мы бачым высып і пісьменнікаў беларускамоўных, і творцаў, беларускамоўных музыкаў, якія абіраюць для сябе менавіта беларускую мову, хоць гэта нелёгка, хоць гэта азначае пэўнае звужэнне твайго полю, але для іх гэта вельмі істотна. Таму я перакананая, што Лукашенко не здолее знішчыць нашу мову, але дзеля гэтага мы павінны аб'яднацца, дзеля гэтага мы павінны разумець каштоўнасць нашай мовы. І перадусім, каб быць сапраўды велічнымі, каб не памерэць, як нам казаў Мацей Бурачок, не пакідайце мовы беларускай, каб не ўмерлі, мы павінны перадусім вывучыць і дасканала ведаць сваю мову, а потым ужо вучыць іншыя мовы. Зараз лёс склаўся так, што шмат хто з беларусаў быў вымушаны з'ехаць. Хваля эміграцыі велізарная. Гэта ажно кожны 10-ы беларус вымушаны быў з'ехаць пасля 20-го года з нашай краіны. І таму мы сутыкаемся. Беларуская мова, украінская мова, польская мова, літоўская мова. Беларусы пачынаюць масава вывучаць іншыя мовы, у тым ліку еўразвязу. І часта кажуць: ой, вы ведаеце, я тут забываю беларускую мову, мне цяжка пераходзіць з адной на іншую. Але гэта ўсё часова. Важна карыстацца беларускай мовай. Альбо актыўна, альбо нават пасіўна. Калі вы нават слухаеце беларускую мову, аўдыёбукі, калі вы чытаеце навіны па-беларуску, альбо включаеце Белсат, дзе вам распавядаюць навіны, ці глядзіце дакументальныя фільмы па-беларуску, гэта вы ўжо ўжываеце беларускую мову. Ну, вельмі простая парада: перавядзіце свой смартфон, свае аплікацыі на беларускую мову. Так вы будзеце стымуляваць сябе. Вось у меня, дарэчы, быў такі цікавы выпадак у Вільні, калісьці ехала з таксоўшчыкам і чую яго: паверніце, калі ласка, направа. У нейкай аплікацыі, якая пракладвае маршрут. Я кажу: ой, як цудоўна, у вас на беларускай мове аплікацыя. Он кажа: так, я адмыслова зрабіў, каб не забываць родную мову. Гэта вельмі простыя рэчы, якія працуюць. А сваім дзецям абавязкова чытайце казкі і кніжкі па-беларуску. Ну і калі мы кажам пра тое, што беларус найперш мае ведаць беларускую мову, натуральна, практычна ўсе, фактычна ўсе беларусы ведаюць расейскую, але на твой погляд, колькі моваў мае ведаць чалавек, каб быць шчаслівым? Чым больш моваў, тым лепш. Мова вельмі веданне моваў вельмі развівае інтэлект, развівае мазгі, развівае спалучэнні нервовыя. І я перакананая, што найбольшы прэзент, найбольшы падарунак, які мы можам даць нашым дзецям, гэта веданне моваў. Не трэба баяцца, што нашы дзеці будуць шмат лінгвамі. Зараз гэта абсалютна натуральна. Я не думаю, што акурат мовы веданне робіць нас шчаслівымі, але, напэўна, дапамагае нам успрымаць свет ва ўсім ягонай разнастайнасці і харастве. Дзякую, Аліна, за гэтую размову, што шануем у першую чаргу сваё, але і не забываемся на тое, што ёсць і іншая, кожная мова вартая. Дзякую за гэтую размову. Аліна Коўшык была нашай госцей. У амерыканскім штаце Арэгон у зоапарку лемуры зладзілі сабе пладовы шведскі стол. Нарэзаную садавіну жывёліны збіралі ў вальеры, а вось што пачастункі прыйшліся лемурам даспадобы, можна зразумець з таго, як яны аблізвалі свае пальцы. Паназіраем за своеасаблівым банкетам і мы без каментара.
На гэтым выданні завяршаем. Стаўце ўпадабанні і пішыце каментары, калі для вас гэта бяспечна. Глядзіце нас у будні адразу пасля выдання «Аб'ектыва». Для вас працавала Анастасія Русецкая. Зычу спадарству добрага вечара.